Александру Нікіціну всяго 20 гадоў. А яшчэ маючы 15, ён зацікавіўся этнаграфіяй і пачаў збіраць прадметы побыту беларусаў Гомельшчыны, акцэнтуючы сваю ўвагу менавіта на рэчыцкім раёне. Чаму рэчыца? Чаму этнаграфія? З гэтымі пытаннямі мы звярнуліся да даследніка на выставе ягонай калекцыі, якая адкрылася ў гомельскім філіяле Веткаўскага музею. Эти вещи, они имеют глубокую такую, не то что историческую, они так эстетическую ценность. То есть крестьяне наполняли ее каким-то своим смыслом, своим значением. Каждый узор — это семиотика, он имел какой-то свою подоплеку, свою вот такое вот значение. То есть, получается, наша сейчас вот, в принципе, цель — сохранить то, что мы имеем, то есть записать вот эти вот какие-то аспекты, которые уходят. Калекцыя пачала збірацца амаль выпадкова, калі Александр, студэнт універсітэту культуры, у вёсцы Васілевіча, адкуль паходзіць ягоная маці, пабачыў у заняпадзе старыя і вельмі каштоўныя рэчы. Свой стан на той момант хлапец акрэслівае цяпер як эйфарыю. Цяпер жа праз 5 гадоў у ягонай калекцыі больш за 100 прадметаў, дзясяткі жаночых і мужчынскіх кашуляў, андаракі, галаўныя ўборы, посцілкі ды ручнікі. Кожны элемент, ды нават ягоную частку, малады даследнік старанна апісвае і марыць увесці ў навуковае абарочанне тэрмін «васілевіцкі строй», бо перакананы, што той моцна адрозніваецца ад усіх іншых, ды нават ад рэчыцкага і калінкавіцкага.